Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і зараз звяртаемся да найперш сацыяльных пытанняў, таму што у нас у гасцях прадстаўніца па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета Вольга Зазулінская. Прывітанне, спадарыня Вольга. Вітаю, спадар Зміцер. Ну я вас віншую, вы ўпершыню у студыі Еўрарадыё? Не ўпершыню. Не ўпершыню? Ну со мной, ладно, со мной. С вами, так, вот, ну бачыце, хоть нешта ўпершыню знайшлі. Добра, спадарыня Вольга, я ведаю, что вы будете заўтра справаздачыцца перад аб'яднаным пераходным, перад коордынацыйнай радай, але, ну, па-першае, можа быць, у пэўным сэнсе зараз мы тут зладзім вам такую трэніроўку невялікую, але сапраўды даволі шмат розных тэмаў пытанняў да вас збіралася. Я ведаю, что у вас даволі шырокі спектр пытанняў, якімі вы займаецеся на сваёй пазіцыі. Але давайте пачнем з пытання гуманітарнай дапамогі. Асабіста у вас, як у прадстаўніцы кабінета, вот по гэтым трэку гуманітарная дапамога, что уключается, за что вы адказны, якія у вас паўнамоцтвы, что вы можете вырашаць? Вы можете, як там, скажем, галоўны чалавек по гуманітарнай дапамозе выклікаць да сябе, умоўна кажучы, там кіраўнікоў розных ініцыятыў дабрачынных гуманітарных і сказаць: так, робім вот так, а не вот гэтак. Ну, карацей кажучы, планёрку такую па лукашэнкаўскую правесці. Не, ну так я не магу, і гэта не ёсць моя мэта. Наша мэта – гэта інстытуцыялізацыя прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыцы. Ну, па-першае, самае галоўнае, што адбылося за гэтыя 9 месяцаў, цягам 9 месяцаў, мяне перасталі называць міністркай па палітвязням. І гэта для мяне перамога, да? Тое, што сёння мы кажам пра прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыцы. Мы кажам пра ўразлівыя групы, мы кажам пра дапамогу палітвязням і добраахвотнікам, мы кажам пра тое, што нам патрэбны новыя інструменты, што тое, што адбываецца ўжо цягам 5 год, не змяняе ніяк сітуацыю ў Беларусі, і таму мы заўсёды адказваем на нейкія выклікі, і, на жаль, іх не становіцца менш. Да, гэтых выклікаў. Людзі з'язджаюць за мяжу, людзі за мяжой бываюць у такіх сітуацыях, калі ім няма за што есці і няма дзе жыць. А у нас на сёння, калі мы кажам пра палітвязням, то у нас яшчэ ёсць інструмент дапамогі. Гэта у тым ліку фонды, якія дапамагаюць, праваабарончыя арганізацыі, якія памагаюць, міжнародныя партнёры, якія могуць дапамагаць у гэтых выпадках. А калі мы кажам пра рэпрэсаваных беларусаў ці беларусаў, якія вымушана з'язджаюць, у іх няма адкрытага пераследу, але ёсць нейкія усныя там пагрозы, да, і яны адчуваюць, што не сёння-заўтра да іх прыйдуць і яны сядуць у турму, а дзяцей могуць забраць, там паставіць на СОП ці забраць у інтэрнат, і яны вымушана з'язджаюць. Для іх, на жаль, няма гэтых інструментаў дапамогі. І сацыяльная палітыка – гэта першапачаткова пра гэта. Да? Калі мы кажам, што ў нас ёсць людзі апынуліся ў цяжкім становішчы, і нам трэба мець інструменты, каб дапамагаць гэтым людзям. І ну не забывацца яшчэ пра тых, хто застаецца ў Беларусі. Вы так шырока акрэслілі, у прынцыпе, усе накірункі, за якія, ну, якімі вы займаецеся, але давайте вот все ж таки по адным возьмем. Калі мы возьмем дабрачыннасць, гуманітарны трэк, што можете вы зрабіць? Вот чалавек можа да вас звярнуцца, умоўна кажучы, вот чалавек толькі з'ехаў з Беларусі з прычын пераследу, ён не ведае, куды звярнуцца, ён можа быў не ў курсе усяго, што тут у нас адбываецца, і тут раз бачыць там прадстаўніца па сацыяльнай палітыцы, дай-ка я да яе пайду і кажа: дапамажыце мне, дзе мне, як там, што зрабіць, куды там вам, які просьбу, якую напісаць, куды прынесці. Што вы адказваеце? Ну, па-першае, калі прыходзіць такі зварот, неважна, гэта на пошту нашу па сацыяльнай палітыкі, ці асабіста да мяне, а шмат хто ведае мой асабісты кантакт, то я накіроўваю у профільныя арганізацыі. То бок я цягам 5 год працавала ў гуманітарным сектары. Я ведаю, якая арганізацыя работае па якім накірунках. І у меня вельмі добрыя стасункі амаль што з усімі партнёрамі, якія работаюць у гэтай галіне. І таму я накіроўваю, я іду пытаюся, ці можам мы дапамагчы. І скажу вам шчыра, што з большасці нават партнеры, калі не маюць такіх крытэрыяў дапамогі, все равно адгукаюцца, все равно думаюць, што можна зрабіць асабіста для гэтага чалавека, ці ёсць у нас нейкія магчымасці, і спрабуем, работаем. Вось так і работаем. То есть, умоўна кажучы, ёсць там фонды,
там краіна для жыцця, байсол, байхелп, дысідэнты, ці яшчэ вот колькі, дарэчы, іх усяго? Калі мы кажам пра фонды, то гэта краіна для жыцця, дысідэнт, байсол, грамадская ініцыятыва байхелп, праваабарончая арганізацыя вясна. Гэта ініцыятыва вольная, якая вельмі добра зараз працуе, ментарынгавая помощь. Гэта асацыяцыі былых палітзняволеных, да? Яны таксама намагаюцца дапамагаць сваім за кошт таго, што давер вельмі высокі адзін да аднаго. Гэта Анит Хелбай, які працягвае працаваць па-за межамі Беларусі ўжо, да? Немагчыма працаваць там унутры, але яны дапамагаюць людзям па-за межамі. І гэта вельмі ўсё каштоўна, што мы маем гэтыя інструменты. Кожная арганізацыя, кожная ініцыятыва – гэта наш інструмент дапамогі. Я не ведаю, да вас гэта ці не да вас, но вы, можа быць, як валодаеце больш так інфармацыяй і сферай, куды можна размеркаваць, адкажаце. Я вот зараз, да прыкладу, пачытаў у допісе Пятрухіна, які там нешта там рыхтуе, але прыйшлі людзі, якія таксама пачалі казаць: а вот я таксама, я звярнуўся ў вясну па дапамогу, мне не дапамаглі, а я звярнуўся туды, мне не дапамаглі. Мне расказвалі таксама, там, скажем, тыя, хто займаюцца менавіта там жанчынамі палітзняволенымі, што не ўсе таксама атрымліваюць дапамогу, кагосьці там далі отварот-паварот. Некаторым пасля наўпростага звароту да вас асабіста вы дапамаглі вырашыць пытанне, але не ўсім ўсё так атрымліваецца. Што адбываецца? Не кейсы не адпавядаюць, ці не хапае магчымасцяў, ці такое стаўленне. Таму што наракаюць менавіта на стаўленне, што вот я там прыйшоў, а мне там что-то фыркнулі і адправілі мяне. Ну, глядзіце, першае, што мы павінны разумець, да нас прыходзяць людзі ў уразлівым становішчы. То бок яны вельмі балюча рэагуюць на любое твоё выказванне, на любое паведамленне, якое ты пішаш. Я буду на прыкладзе распавядаць. Напрыклад, звяртаецца чалавек у фонд краіны для жыцця, былы палітвязень. У нас няма праграмы падтрымкі былых палітвязняў. Мы працуем толькі з тымі сем'ямі, у якіх сваякі сядзяць у турмах, там, СІЗА ці калоніях. Да? У нас свае крытэры, свой мандат. Але мы ведаем, што з гэтымі групамі працуе, напрыклад, байсол, працаваў байхелп, што вольныя працуюць з гэтай мэтавай групай. І тады мы накіроўваем. Але бывае такое, што людзі прыходзяць не ў тую арганізацыю. І калі ім адмаўляюць, не тое, што адмаўляюць, а кажуць, што вы ведаеце, у нас няма гэтай праграмы падтрымкі, але мы вас накіроўваем да нашых партнераў. Яны гэта ўспрымаюць як адказ, што ім не дапамаглі. Але ў нас няма такой праграмы, разумееце? Тут трэба ісці менавіта туды, хто дапамагае канкрэтнай мэтавай групе. І тады чалавек будзе атрымліваць гэтую дапамогу. Як чалавеку, які, у прынцыпе, і так ва ўражлівым стане, калі і так, можа, не ведае, куды звяртацца, як яму разабрацца, куды канкрэтна звяртацца? Слухайце, ну я, напрыклад, ведаю, што ўсе спецыялісты, якія працуюць у фондзе «Краіна для жыцця», заўсёды даюць спасылкі, заўсёды ходзяць да партнераў, яшчэ раз пераспрашваюць, ці можна накіраваць да іх чалавека. То бок, калі мы ўжо даём спасылку і накіроўваем, то мы это ўжо ўзгаднілі з партнерамі. То бок, чалавеку застаецца толькі звярнуцца. Ну, яшчэ адзін момант. Людзей вельмі шмат, каму патрэбная дапамога. І гэта заўсёды чарга. І людзі некаторыя пішуць, што вы ведаеце, вот я звярнуўся, там уже месяц-два чакаю, і цябе прыходзіцца тлумачыць, што пачакайце яшчэ трошкі, што шмат зваротаў, напрыклад, медыцынская рэабілітацыя, да? Калі байхелп прыпыніў сваю працу, там, ну, не то, што прыпыніў, а знізіў трохі эфектыўнасць сваю, ўжо не столькі зваротаў мог апрацоўваць, то адбылося такое, знаеце, такая пауза, і ўсе пашлі ў іншую праграму. Я проста не ведаю, ці магу я яе назваць, таму будзем казаць, што это іншая праграма, тоже партнерская. І пашлі звароты. І цягам месяца гэтая арганізацыя атрымала больш за 200 зваротаў. І яны не разлічвалі на такую колькасць. І зразумела, што яны, ну, то есть праца шла не вельмі хутка, а людзям дапамога патрэбная была ўжо зараз. То бок, гэта яшчэ раз паказвае, што вось у такой сітуацыі форс-мажора мы заўсёды не падрыхтаваныя. То бок, у нас няма сістэмы, мы заўсёды рэагуем на выклік. І гэта да нас пытанне, да арганізацый,
Да? Гэта не да людзей, гэта да нас пытанне, што кожны раз, калі мы сутыкаемся з выклікамі, мы зноў не падрыхтаваныя да І на сёння такая ж самая сітуацыя непадрыхтаванасці. Я не ведаю, смотря па якім накірунку. Ну вот калі ўзяць, вот скажем, гуманітарная дапамога. Слухайте, Ці ну, тут таксама трэба падзяляць? Слухайте, тут трэба падзяляць, якая арганізацыя што робіць. Та? Напрыклад, калі Стендбай дапамагае судуткаваннем на працу для былых палітзняволеных, да, робіць гэта там пра свае інструменты, то яны займаюцца толькі гэтым пытаннем. Да? Калі, напрыклад, Байсол выплочвае нейкія грошы аднаразова ці там нейкі персанальны збор можа ладзіць на свае пляцоўкі, то яны выконваюць гэтую функцыю. Калі ёсць арганізацыя, якая выплочвае там кампенсацыю за лекаванне, то яна робіць толькі гэта. Да? То бок трэба вось раздзяліць, хто працуе па якім накірунку. І мы кожны раз здзіўляемся толькі таму, што людзі не ведаюць, куды звяртацца. Да? То бок людзі прыходзяць да адніх, у іх няма гэтых праграм, яны ідуць да другіх, у іх яны 1-2 разы пагрукаліся ў дзверы, атрымалі адказ, што мы не займаемся гэтым, і ў іх ёсць адчуванне, што ім не дапамагаюць. Не, ну, у прынцыпе, правільнае пытанне задаюць, чаму няма нейкай сістэмы, 5 гадоў прайшло. Вот вы кажаце пра сітуацыю, скажем, краіна для жыцця, дзе тыя, хто там займаецца справамі, прыйшоў чалавек, звярнуўся, не профіль гэта краіны для жыцця, яны па ўзгадненні перанакіроўваюць на іншую. І гэта нармальная практыка, можа быць, калі няма там агульнай нейкай сістэмы, ці там зайшоў, умоўна кажучы, на сайт, раз распісана, ты клікнуў куды трэба. Гэта нармальны падыход. А што, атрымліваецца, іншыя, і да іх прыйшлі людзі, яны скажуць, гэта не да нас, просто дверь за форточку закрыли и все. Не, мне все партнеры работают ровно так, як и фонд краіны для жыцця. Роўна так, не інакш. То бок, калі яны бачаць, што гэта не іх пытанне, яны перенакіроўваюць, да, даюць нешта ад сябе. Напрыклад, фонд краіны для жыцця дае прадуктовыя карзіны, кошыкі, да? Людзям, якія знаходзяцца па-за межамі Беларусі. Мы ўзгаднілі гэта з партнерамі. Калі да нас звяртаюцца, мы кажам, што ў нас няма там праграм дапамогі вось такіх, але мы можам, калі вось вы тока пераехалі, мы можам там даць вам гэтыя прадуктовыя кошыкі. І гэта тое, што можам даваць мы. А дальше па спасылкам. Яны пераходзяць да іншых партнераў, яны ўжо даюць ад сябе нешта і перанакіроўваюць да іншых партнераў, якія займаюцца іншымі пытаннямі. То бок, просто я кажу пра тое, што эмацыйна, псіхалагічна беларусы знаходзяцца ў такім становішча, калі яны першы раз пагрукались, другі раз пагрукались, ім кажуць, мы дадзім вось только гэта, а гэта да іншых, то ў іх уже адчуванне, што ім не дапамагаюць, і іх перебрасваюць адзін да аднаго. Да? Добра, давайте вернемся яшчэ да адной тэмы, адной прэтэнзіі, якую выказвалі не толькі вам, а і іншым фондам у тым ліку, наконт таго, ну як працяг вот нашай размовы, калі людзі не ведаюць, куды звяртацца. Ну і добра, некаму там падказалі, нехта сам яшчэ знайшоў у сябе сілы, здольнасці, магчымасці неяк так пашукаць і некуды прыйсці. Але часам вельмі складаным эмацыйным псіхалагічным сітуацыі людзі, якія закрываюцца, яны вырваліся з этой турмы, яны закрываюцца ў свой кокон, і тут узнікае пытанне, вот таксама нам задае наш глядачка, не ведаю, па ніку. Почему не ищете сами политзаключенных для помощи? Выйдя из тюрьмы, люди не понимают вообще ситуацию, ждут по несколько месяцев медицинской помощи, они не могут искать, это опасно для них. Ну вот так вот. Что откажете? Отказываете, звычайно, на такие претензии? Ёсць адчуванне, што я ведаю, хто задае гэта пытанне, я ўжо адказвала гэтаму чалавеку і не адзін раз, што немагчыма прыйсці сёння, калі, напрыклад, аб'яднаны пераходны кабінет з'яўляецца тэрарыстычнай арганізацыяй. Любыя стасункі з людзьмі, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі, гэта небяспечныя для людзей. І пашыраць кола людзей, якім будзе пагражаць крымінальная адказнасць толькі за тое, што я прыйду і там напішу, напрыклад, прывітанне, ну, я не хочу нести за это адказнасць. Гэта па-першае. Па-другое, у фондзе краіны для жыцця на сёння работаюць некалькі былых палітзняволеных. У іх ёсць свая гарызантальная камунікацыя. І праз гэтую камунікацыю мы атрымліваем звесткі, каму
трэба дапамога, да каго хто не прыйшоў да нас і да каго атрымліваецца дацягнуцца да чалавека. І тут же пытанне не ў тым, што мы не хочам дапамагаць, да? А тое, што мы не пра ўсіх ведаем. Як это прыйсці да чалавека і сказаць, вось я такая, ці трэба вам дапамога? Я магу толькі праз нейкія гарызантальныя сувязі пытацца ў людзей, да? Праз людзей, якія да сёння ў краіне ёсць таксама, да? І яны там ведаюць, каму трэба дапамога. І мы не заўсёды гэта можам агучваць. Добра, я вярнуся да вось вашага тэзісу пра тое, што мы непадрыхтаваныя часам да выклікаў бываем. То есть ўсё ж такі з улікам таго, што кожны працуе па сваім накірунку, гэтая непадрыхтаванасць у чым? Яна наўперш у тым, што калі вот здараецца сітуацыя, як вы сказалі, што адна моманта раз і 200 там чалавек звярнуліся па дапамогу, у іх няма найперш фінансавых сродкаў, каб вот взять і адрэагаваць і дапамагчы усім вот зараз і цяпер. Ну, па-першае, гэта верыфікацыя. Да, калі людзі звяртаюцца за дапамогай, першае, з чаго ты пачынаеш, гэта верыфікацыя зварота. Ты ідзеш да партнераў, ты пытаешься, дзе якую дапамогу чалавек мог атрымаць. Гэта ўсё складнікі агульнага механізму. І калі ты ўжо сабраў гэта ўсё воедино, в адзін кейс, ты разумееш, што якія патрэбы трэба этому чалавеку зараз і сёння закрываць, якія тэрміновыя. І гэта працуюць людзі. Гэта трэба разумець таксама, што за кожным там аккаунтам у Тэлеграме сядзіць чалавек. Яны і так працуюць, я па сваім спецыялістам ведаю, што па 16 часоў некаторыя працуюць. У іх ёсць сем'і, ёсць таксама пра што там клапаціцца, і яны павінны нейкі час і спаць. Да, яны і так аддаюць 5-й год ўсё, што магчыма і немагчыма. Таму гэта пытанне не пра тое, што мы не падрыхтаваныя к 200 зваротам. Да? Гэта пытанне, што чалавек не можа там апрацоўваць болей, чым ён апрацоўвае. І гэта заўсёды вельмі малыя рэсурсы адміністрацыйныя. Да? Вот калі мы кажам, зараз я прыклад прывяду, ёсць міжнародны гуманітарны фонд. Там краіны даюць сродкі на дапамогу палітвязням. Але гэтыя сродкі могуць быць толькі накіраваныя як дапамога. Ніводная арганізацыя, якая бярэ гэтыя сродкі з міжнароднага гуманітарнага фонда, не мае права забіраць на адміністрацыйныя выдаткі. Вось гэта першае, што трэба разумець. І, напрыклад, са студзеня па чэрвень фонд «Краіна для жыцця» працаваў без грошай. Каманда працавала без грошай. Без заробку. Не было. У нас не было рэсурсаў, каб плаціць заробак людзям. І яны працавалі як валантэры. То бок атрымліваецца, што ў нас ёсць грошы на тое, каб дапамагаць людзям, але я не магу патрабаваць ад чалавека, у якога на сёння няма за што схадзіць у магазин і набыць ежу, каб ён працаваў 16 гадзін. Я кажу, дай мне столькі часу, колькі ты можаш. Вось колькі ты можаш даць бескаштоўна, дай гэты час, і мы будзем нешта там, мы там пашыраем валантэрскую сеть, да, то бок там дзелім па гадзінкам, хто сколькі працуе, калі няма грошай. Вось так оно і адбываецца. Калі ўжо закранулі тэму міжнароднага гуманітарнага фонда, акурат Максім задавае пытанне: а што там за скандал з міжнародным фондам? А я не ведаю. Я атрымала роўна такі ліст, як атрымала Еўрарады, як кіраўніца фонда «Краіна для жыцця», мне на пошту прыйшоў роўна такія лісты, якія атрымалі вы. Вось тое, што там напісана, тое самае чытала і я. І трэба разумець, што калі я стала прадстаўніцай па сацыяльнай палітыцы ў аб'яднаным пераходным кабінеце, то я склала паўнамоцтвы далучацца да нейкіх такіх накірункаў. То есть на кожным накірунке, які працуе ў фондзе, працуюць маі калегі. І ў міжнародным гуманітарным фондзе працуе Вячеслав Жукаў. Таму, калі цікава, гэтыя ўсе пытанні будуць да яго, я ведаю, што ён плануе таксама быць у студыі Еўрарадыё, ён будзе ў Варшаве, там вы можаце задаваць усе пытанні, якія цікавяць. Жукаў, рыхтуйцеся. Ну, папярэдне на 2 верасня толькі мы тут дамовіліся на сустрэчу, ну, але тым не менш. Добра, давайте, можа быць, закрываючы гэтую тэму вот гэтага трэку гуманітарнай дапамогі, бо яшчэ іншая ёсць. Усё ж такі,
Вось гэтыя скандалы, якія былі апошнім часам па выніку там як-то аўдыта міжнароднага гуманітарнага фонда, што сталася з байхелпам, ну і па выніку іншага скандала з байсолам, як гэта паўплывала на ўвесь спектр гуманітарнай дапамогі, з адносіны з партнёрамі, з тымі, хто падтрымліваў звычайна там данаціў там ці там, скажем, некія там асобныя донары, ці там краіны-донары, ці людзі-донары. Вот як вы ацэньваеце, як гэта паўплывала на давер, на сітуацыю увогуле на гуманітарным трэку? Я могу зараз адказаць на гэта пытанне як чалавек, які знаходзіцца на палітычнай пазіцыі, да? Калі мы кожны раз ездзім да міжнародных партнераў і кажам, што ў нас агульная колькасць палітвязняў, якія выходзяць на волю, тых, хто знаходзіцца ў турмах, што ў нас есть добраахвотнікі, што ў нас есть ЛГБТК плюс супольнасць, сталыя людзі, там людзі з інваліднасцю, і мы кожны раз просім партнераў выдзяляць нейкія сродкі на дапамогу, то трэба разумець, што ні ў каго няма асобнай рэпутацыі. І інстытут рэпутацыі – гэта самая вялікая каштоўнасць. І калі адбываюцца пэўныя рэчы, нейкія там скандалы ці нешта яшчэ, гэта ўсё уплывае на агульную рэпутацыю. Сказаць на сёння, што нешта там зламалася, не зламалася, але партнеры таксама задаюць пытанні. І гэта трэба тлумачыць. Я еще раз буду казаць, да, што я не ведаю тое, што адбываецца ўнутры міжнароднага гуманітарнага фонду, але я ведаю колькасць пытанняў, якіх мне задаюць. Але моя асабістая адказнасць – гэта лабіяванне, каб гэтыя сродкі прыходзілі ў гэты гуманітарны фонд. Гэта інструмент, і мы павінны прывлекаць гэтыя сродкі туды. Ну, агульна можна сказаць так, што тады як бы там ні было, але партнёры, как бы кажуць, не, ну мы, конечно, разумеем, но що это там у вас там з байсолом адбылося? Яны задаюць канкрэтныя пытанні, каб мы тлумачылі, што вось там байхелп, што адбываецца там. І ты тлумачыш кожны раз, што ёсць вось такі ліст, які дасылаў там нарвежскі хельсінскі камітэт, у ём там тое, да? По байсолу мне пакуль што не пыталі. Мне цікава было паслухаць, што вы партнёрам скажаце ў адказ на гэта. Але ладно. Добра, давайте яшчэ одну тэму закранем. Яна звязаная з медычнай дапамогай, але добраахвотнікаў. Ўсё ж таки, наколькі вот мне расказваў той же самы Кусь про тое, што ёсць праблема вот менавіта под гэтую катэгорыю людзей знайсці сродкі, бо это ж типа мілітарны накірунак, да? Ці не? Заўсёды кажуць, што камбатанты. Ну, вот што адбываецца? Якія магчымасці, якія зрухі? Што рабіць у гэтай сітуацыі? Ну, я, ведаеце, чым я ганаруся, ну, вот дакладна, чым я ганаруся, гэта тое, што калі мы будавалі каманду, што мы прапісалі, што наш таксама стратэгічны накірунак – гэта добраахвотнікі. Былыя добраахвотнікі, гуманітарны трэк, і мы гэта папярэдне абмяркоўвалі яшчэ тады я не была ў прадстаўніцтве, але мы сустракаліся з Сашай, і мы абмяркоўвалі, што трэба рабіць брэнд, нармальны брэнд добраахвотнікаў, што гэтыя хлопцы, якія аддаюць жыцця там у Украіне, тым самым яны паказваюць, што беларусы гэта не раўно Лукашенко і яго рэжым, што мы не саўдзельнікі, што мы спачуваем Украіне, што мы дапамагаем Украіне. І мы тады ўжо пачалі працу, так, то ёсць нейкія абмеркаванні. І калі я ўжо прыйшла в АПК, я лічыла, што стратэгічны напрамак павінны стаць прыярытэтная, другая прыярытэтная група. Пасля палітвязняў гэта должны стаць менавіта добраахвотнікі. У нас ёсць невялікая працоўная група. Туды далучыліся тыя, хто не публічныя, па-першае, таму што стасункі з АПК, ОСТ і КСам гэта зашквар. Ну, так як ёсць. Да? Але мы намагаемся ўсё равно працаваць у якіх толькі магчыма і немагчыма фарматах. Ёсць невялікая працоўная група. Там ёсць некалькі прадстаўнікоў арганізацый, якія працуюць з былымі добраахвотнікамі. Тое, што магу рабіць я магу казаць, дарэчы, у чэрвені ў Брусэлі я вельмі катэгарычна казала пра гэта, да, што гэта нашы беларусы, у нас няма іншых,
і мы павінны ім дапамагаць сёння, уже сёння, і мы видим, які выклік перед намі стаіць, калі добраахвотнікі гэта людзі, якія ведаюць, што такое вайна, у іх адносіны да чалавечага жыцця іншыя, яны жывуць у некай іншай сістэме, і несвоечасовая дапамога, яна прыводзіць да трагедый. А трагедыі мы павінны пазбягаць гэтых трагедый, да? Грошай не даюць, таму што гэта камбатанты. Вельмі цяжка партнерам тлумачыць, што гэта такія ж людзі, ім таксама трэба дапамога, таму што гэта ўсё, што звязана з вайной, гэта стаецца адштурховае, і што казаць пра міжнародных партнёраў, калі гэта адштурховае саміх беларусаў, хаця мы разумеем, чаму нашыя хлопцы там ва ўкраіне, і што яны аддаюць гэтае жыцця за Украіну незалежную. Таму я не магу сказаць, што ў нас ёсць пэўныя такія вялікія вынікі. Нема, мы ідзем вельмі маленькімі крокамі, але мы ідзем. І ў нас стаіць вельмі шмат пытанняў. Нам трэба шукаць грошы не толькі, каб там дапамагаць у рэабілітацыі гэтым хлопцам, і па юрыдычным пытанням, і псіхалагічная падтрымка, і працу трэба шукаць гэтым хлопцам, потому што я размаўляю, і я разумею, што, напрыклад, тыя хлопцы, якія шлі на вайну за IT-сферы, прыходзяць з вайны, і яны не ідуць назад працаваць туды, таму што ім цяжка. Яны больш не бачаць сябе там, у гэтай сферы, да? То бок, трэба рыхтаваць нейкія комплексныя праграмы, і гэта пытанне вельмі мяне хвалюе, вельмі. Таму што, калі на сёння ёсць міжнародны гуманітарны фонд для былых палізняволеных іх сем'яў, да, які падтрымлівае, ёсць грошы, жывыя грошы, якія можна браць і дапамагаць людзям, то добраахвотнікі ў нас зараз не маюць такога ресурсу. Арганізацыі, якія з імі працуюць. Я ведаю толькі адзіную арганізацыю, якая атрымала совсем маленечкі кавалачак грошай, якіх добра, калі хваціць на 10 чалавек дапамагчы. І то не закрыць усе пытанні, а крышку. Таму вось такое становішча. Калі мы пачнем беларусы самі казаць, што гэта нашыя хлопцы, і мы іх павінны падтрымліваць, мы, вось вы і я там, яшчэ людзі, то і будзе фармавацца вось гэты брэнд, такі пазітыўны брэнд, што гэта не тыя, каго трэба баяцца, а гэта тыя, каго трэба падтрымліваць. Ну, тут можа быць пытанне не ў тым, каб баяцца, але, ведаеце, я думаю, што не адкрыю для вас сакрэт, што нават сярод беларусаў ёсць такое меркаванне і стаўленне да праблемаў добраахвотнікаў, маўляў, яны ж за Украіну кроў пралівалі. Яны кантракт з ВСУ мелі. Так чаму Украіна і ВСУ і не бярэ на сябе как бы клопат пра іх там псіхалагічны стан, легалізацыю, працаўладкаванне і гэтак далей? Слухайте, я заўсёды кажу, падзеі 20-го года по дэфолту так здарылася, што мы, беларусы, все ввогуле беларусы, не хтосьці канкрэтна, не Светлана Ціхановская, не Зазулінская, не Латушка, а мы ўсе по дэфолту ўзялі на себе гэтую адказнасць, сацыяльную адказнасць першапачаткова, да? Гэта вось тая велізарная салідарнасць, якая адбылася праз падзеі 20-го года, да? І да сёння 5 год уже прайшло, а да сёння вы ж, назіраеце, да? Калі ёсць там, трэба дапамагчы, і ўсе беларусы бегуць талакой і дапамагаюць. То чаму мы сёння тады задаем пытанне, што гэта адказнасць украінскага боку? Да, яны былі на кантрактах, але давайте разбіраць тады ўсе кейсы па полачкам. Шмат хлопцаў, хто з'ехаў, нават не маюць базавых дакументаў, што яны УБД. Разумееце? То бок няма ні выездаў на баявых, ні УБД. Праблема легалізацыі праз вось гэты інструмент удзельніка баявых дзеянняў, да? Напрыклад, там павінна быць пэўная колькасць выездаў на баявых. Не ўсе выезды заносяць як баявыя. Ёсць шмат такіх пытанняў, вельмі такіх мелкіх пытанняў, якія мы не можам, беларусы, вырашыць. Гэта не наша, не ад нас залежыць. Гэта залежыць ад украінскага боку, да? І гэта трэба лаб'яваць там. І гэта вельмі цяжка, таму што краіна ў вайне. І трэба разумець, колькі людзей загінула і колькі людзей да сёння ваююць ва ўкраіне, не толькі беларусы. Гэта касаецца ўсіх, датычыцца ўсіх грамадзян іншаземных. І гэта трэба гэтым займацца. Ну вот я некалькі месяцаў шукаю 2000 еўра, каб наняць юрыста ва ўкраіне, каб правесці 5-7 кейсаў добраахвотнікаў і каб гэтыя хлопцы атрымалі дакументы. І не магу знайсці грошы. Ну ці вялікая гэта сума? Не.
Але немагчыма, разумееце, немагчыма вырашыць нават гэтае пытанне. А калі няма дакументаў у чалавека, і легалізацыя яна не тое, што самы просты квест, а яшчэ пашпарты заканчваюцца ў Беларусы, да? Якія знаходзяцца ва ўкраіне і ў Грузіі таксама. Гэта вельмі цяжкае становішча на сёння. НРЛ абураецца: Зміцер, адкуль ты ўзяў, што беларусы так думаюць? Я не сказаў, што беларусы так думаюць усе. Я сказаў, што ёсць пэўная частка, якія так думаюць. А каб упэўніцца, што такія ёсць, то Ол, пачытай каментары тут жа ж вось у чаце. Пад тваім каментаром трошачку вышэй вот Вера Стараженко менавіта тое і піша, што я зараз агучыў і задаў пытанне нашай спікерцы. Але ці працуеце вы над тым, каб неяк на самафінансаванне, каб беларусаў схіліць на фінансаванне гэтых праектаў? Не вот гэтыя зборы, якія мы ведаем, якія бачым і праз Байсол праходзяць там, і праз іншыя арганізацыі, а неяк каб быў, я не ведаю, у вас там, у прадстаўніцы кабінета нейкі там фонд, не фонд, нейкі што, банк. Слухайте, я дакладна не хочу ніякага фонда мець, тому что там, дзе ёсць грошы, там заўсёды карупцыя, срач, прэтэнзіі. Глядзіце, у студзені я абвесіла аб тым, што я хочу ініцыяваць стварэнне сацыяльнага фонда падтрымкі, да, для беларусаў. Але, каб вы разумелі на сёння, і гэты інструмент, сацыяльны фонд падтрымкі, як я бачу, да, гэта акурат пра тое, што вы кажаце. Гэта часть сродкаў, якія мы, беларусы, мусім ці можам, да, там выдаткоўваць на тое, каб дапамагаць людзям, гэта нашыя падаткі. 1,2 у Літве, 1,5 у Польшы. Мы ж можам даваць свае падаткі, якія мы ўжо сплацілі. Можам даваць. Гэта міжнародныя партнеры, і гэта, скажем так, мы ж ведаем, як працуе фандрайзінгавая, да, тэма. То бок можна падпіску рабіць, можна проста там кожны месяц якуюсь там суму даваць. Але, каб стварыць гэты інструмент, трэба правесці, напрыклад, даследаванне па ўсім групам, па ўсім накірункам, вызначыць, які пакет дапамогі, на якую групу тэрміновыя, сістэмныя трэба зрабіць. І тут мы сутыкаемся з іншай праблемай, што калі ты ідзеш да партнераў і кажаш: мне трэба зрабіць даследаванне, яны кажуць: у гэтым годзе грошай няма на даследаванне. Калі ты ідзеш даследчыкам, яны кажуць: а мы без грошай рабіць не будзем. Разумееце? І вось ты зрабіў гэтую канцэпцыю, напісаў, ты сабе прыдумаў, што такі інструмент павінен быць у нас у Беларусі. Ён дакладна павінен быць. Мы ж все гэта разумеем. Але нічога немагчыма зрабіць, таму што на тое, каб рухацца далей, патрэбныя грошы. Спадарня Ольга, мяне вельмі ўразіла вашыя словы, калі вот Лукашенко заявіў пра тое, што вот мы тут некалькі тысяч палітвязняў гатовы былі выпусціць, але вот там не захацелі забіраць. Выйшаў Ціхановскі і сказаў: тут мы гатовыя. Вы тады пракаментавалі такім чынам, што мы знаходзімся ў такой сітуацыі, калі умоўна вот 200 там 300 палітвязняў выпускаюць з турмы, як яны гэта зрабілі з тым же самым Ціхановскім і групай, з мяшкамі на галаве прывезлі да мяжы з Польшай, перакінулі праз мяжу, типа наце, забірайце, самі пра іх клапаціцеся. І вы сказалі, што калі вот так вот здарыцца, то гэта будзе гуманітарная катастрофа. Можа, перабольшваю вашыя словы, утрырую, но... Не так, але тады адразу ўзніклі пытанні, і я так першы падумаў, потым паглядзеў каментары розныя, людзі таксама так здзівіліся, маўляў: так а у нас жа ж ёсць вот это міжнародны гуманітарны фонд. Там жа ж некалькі мільёнаў, як кажуць, з офіса ёсць грошай разных такіх амерыканскіх там ці еўрапейскіх. Так што, які гуманітарная катастрофа, калі вот можна ўзяць гэтыя там мільёны, взять и поделить, как говорил... Да, всем по 500. Слухайте, меня здзіўляе, што мы да сёння разумеем праблему только ў вымярэнні грошаў. Вось гэта вельмі дзіўна. Калі заўтра 200 чалавек аўтобусам давязуць да мяжы, высадзяць, неважна, гэта будзе Польша, Латвія, Эстонія, Літва, там, неважна, у якую краіну, тое, што мы маем, да, памежжа, то, па-першае, трэба разумець, тэрмінова, каб краіна прыняла гэтых людзей,
тэрмінова, не цягам сотняў, а тэрмінова, гадзіны часу. Ніхто не папярэджвае, хто едзе, колькі чалавек едзе і што гэта за людзі. Нават ты не разумееш, колькі жанчын і колькі мужчын едзе. Вось апошні трек гэта паказваў. Я да апошняга не ведала, што гэта будзе Ціханаўскі. Да апошняга. За некалькі гадзін толькі мы даведаліся, што там будзе Сергей Ціханаўскі. Разумееце? То бок, ты заўсёды... А калі, напрыклад, у СДЖ шэлтар на 12 чалавек, і толькі одна жаночая комната, один жаночы пакой, і там 4 жанчыны могуць жыць, то бок мы можам экстрана запрасіць грошы ў міжнародным гуманітарным фондзе. Мы можам нават сняць гатэль людзям на першы час. Але гэта пытанне сістэмнай дапамогі. То бок на пару дзён, да, а потым здымаць трэба кватэры людзям. Яны ж з'язджаюць, у іх только пашпарт пры сабе. Ведаеце, што робяць рэжым? Ён памілаваў людзей, да? Людзей выкінулі на мяжу. Па-першае, гэта прымусовая дэпартацыя. Гэта, па-першае, у чалавека павінен быць выбар заставацца ці з'язджаць, ён асабіста сам должен прымаць гэтае рашэнне, а не рэжым за яго трэба, каб прымаў гэтае рашэнне. Гэта першае. Другое, у чалавека, акрамя паспарта, нават няма даведкі о вызваленні. Вы разумееце? Вот кейс Алены Маўшук. Мы на сёння не можам нічога зрабіць. Я вам растлумачу чаму. Дакументаў няма, яна апынулася за мяжой, яе сям'я ў Беларусі, у яе ёсць непаўнагадовыя дзеці, і каб яна восстановілася ў бацькоўскіх правах, трэба падаць дакументы там. То бок, ёсць пэўная працэдура. На сёння мы не можам знайсці адваката, які будзе прадстаўляць яе інтарэсы ў Беларусі. На сёння у нас нават няма сродкаў на гэтага адваката, таму што гэта грамадзянская справа, да? Гэта не крымінальная. І яна находзіцца па-за межамі краіны, а дзеці находзяцца ў краіне. Вось вам, калі ласка. А калі ты пытаешься, ці ёсць нейкія дакументы, нічога няма. Чалавек па дакументам сядзіць да сёння ў турме. Всё. Вось, разумееце, я не ведаю, ці казаў Ігор Карней, але мне асабіста ён распавядаў, што ўсе тыя дакументы, які ён вёз у яго у кішрах, якія былі, яны ўсе забралі. То бок нават ліставанне, якое было, да, людзі везлі гэтыя лісты, якія ім даслалі, і гэта забралі, у Ціханаўскага забралі. У Наталіі Дулінай, калі яна адкрыла сумку і стала глядзець, ну, каб перапрануцца, таму што яны ж ехалі ў гэтай адзёжы, ну, разумееце, там ніхто ім не даваў магчымасці перапрануцца. Мы калі адчынілі, яна стала глядзець, а ў яе нават рэчы не яе, мужчынскі абутак быў у сумкі. Ну, разумееце, гэта вот такія вот пакасці, якія яны ладзяць. І таму, да, я ўпэўнена, што гэта гуманітарная катастрофа. Нам на сёння трэба думаць, каб гэта была не толькі Літва. Яны даехалі да Літвы, а далей працаваць лагістыку. І гэта не павінна рабіць адна Зазулінская, гэта ўсе павінны рабіць. Разумееце, мы павінны прыходзіць там да народных амбасадаў, пытацца, чым вы нам можаце дапамагчы, колькі краін гатовыя прыняць гэтых беларусаў, да? Як нам давесці гэтых беларусаў? Яны з'язджаюць без візаў, яны атрымліваюць візу на 14 дзён на памежным пераходзе. У пашпарты ім ставяць гэтую візу. Разумееце? Ну, я разумею, да, што можа зрабіць вот прадстаўніцтва. Вот вы як прадстаўніца ў гэтай сітуацыі. Неяк вот спрабуеце прааналізаваць, знайсці магчымасці, стварыць нейкую сістэму для вырашэння вось у гэтых усіх праблемаў, з якімі і пра якія мы ўжо ведаем, што мы можам з імі сутыкнуцца. Ну, мы зараз шчыльна працуем з Італіяй, з прадстаўніцай народных амбасадаў у Італіі. У нас вельмі добра атрымліваецца. У нас ёсць таксама і паспяховыя міграцыйныя кейсы. Не, ну я разумею, Італія. Вот людзей вывезлі ў Літву ці ў Польшчу. Да Італіі яшчэ дабрацца трэба, а прычым па дублінскаму пагадненню, куды цябе вывезлі, там і спрабуй вырашыць свае легалізацыйныя пытанні. Ну, не заўсёды так, трэба ведаць працэдуру дакладную, да, як трэба правільна гэта рабіць, таму што тое, што мы маем, напрыклад, тыя адмовы, да, или тыя праблемы, з якімі стукаюцца беларусы па міграцыйным пытанням, гэта не заўсёды адказнасць краіны, гэта з большасці чалавек, які сам не разумее працэдуру. І ён заходзіць не так у працэдуру, як павінен быў зайсці. Але гэта таксама пытанне да нас. У нас няма магчымасці аплочваць паслугі адвакатаў мясцовых, да, краін знаходжання беларусаў. У нас няма такога рэсурсу, у нас няма сродкаў, каб мы нанімалі адвакатаў людзям і каб яны прадстаўлялі іх інтарэсы. Я скажу так, што да сёння мы
вось мы прадстаўніцтва, якое прыйшло працаваць 9 месяцаў таму, не было увогуле ў кабінеце міграцыйнага накірунка. Не было. Ніхто не хацеў браць на сябе гэты накірунак. Мы паспрабавалі, узялі. У нас не ўсё атрымліваецца. Таму што працуе адзін чалавек. Адзін, у яго нават няма каманды, ён адзін працуе. Але мы стварылі працоўную групу. І туды ўваходзяць і прадстаўнікі Коордынацыйнай рады, і офіс Святланы Ціханаўскай, і прадстаўнік ад Злучаных Штатаў Амерыкі, Асацыяцыя беларусаў Амерыкі, таксама ёсць гэты прадстаўнік, з Грузіі ёсць прадстаўнік, то бок і мы ў шчыльнай працы з Латушкай. Калі адбудзецца, будзем вырашаць гэта пытанне. Мы ж не ведаем нават, ці прыедзе гэтыя 200 чалавек. Ну, разумееце, мы павінны намагацца, каб не выкідывалі людзей з Беларусі. Вось гэта асноўнае. Не трэба выкідываць людзей, яны самі вырашаць, дзе ім быць, дзе ім жыць. Для многіх Беларусь гэта тое месца, дзе яны хацяць заставацца, не гледзячы на тое, пра што яны прайшлі. Гэта іх каштоўнасць. А мы зараз уже там размаўляем пра тое, як пазбавіць. Ну, разумееце, рэжым пазбаўляе іх гэтай магчымасці і каштоўнасці іх асабістай. А мы уже размаўляем пра тое, што яны пазбавілі, як мы будзем рабіць далей. Будзем рабіць. Калі такая сітуацыя настане, мы будзем рабіць. Мы нікуды не дзенемся. Добра, зразумела, нешта спрабуецца і по гэтаму накірунку рабіць, можа быть, не заўсёды атрымліваецца, але ўжо прыемна тое, што робіцца. Яшчэ хацелася бы удакладніць сітуацыі складаныя, з якімі сутыкаюцца з аднаго боку пенсіянеры, гэта вось па пенсіях, і з другого боку моладзь з адукацыяй. Таму што асабліва вот калі браць Польшу, тыя змены, якія раптоўна зараз былі уведзеныя, ствараюць пэўныя праблемы. Што робіцца, якія магчымасці ёсць? Найперш, вот не адзін раз да мяне звярталіся людзі па пенсіям, таму што ўжо чалавека пенсійнага ці перадпенсійнага ўзроста выперлі з Беларусі, і зараз узнікае пытанне не тое, як там працаваць, а ці ёсць якія магчымасці, некае там забеспячэнне пенсійнага і гэтак далей. Займаецеся, не ёсць нейкія там магчымасці? Я скажу так, што магчымасці атрымліваць нейкія выплаты, сацыяльныя выплаты ў краіне знаходжання, яны ёсць. Але бюракратыя і вельмі цяжкія працэдуры, праз якія трэба праходзіць, гэта ўсё вельмі доўгі час. А чалавеку трэба ўжо сёння. Да? Мы павінны разумець, што ўжо сёння яму трэба. І папярэдні склад камісіі па сацыяльнай палітыцы Коордынацыйнай рады, які працаваў, яны якраз такі дамагліся вось гэтай працэдуры зразумелай, як можна ў Літве атрымліваць вось гэтую сацыяльную, мінімальную сацыяльную пенсію. Але камісію расфармавалі. Мы, на жаль, так і не змаглі з імі папрацаваць. Чамусьці не зладзілася ў нас камунікацыя. Зараз новы склад камісіі. Яны вельмі хуткія, яны вельмі адказныя. Мы ўжо з імі распрацавалі пратакол двухбаковага ўзаемадзеяння, і думаю, што вось зараз гэта ж таксама не адказнасць аднаго прадстаўніцтва. Да? Мы павінны працаваць і з адмысловай камісіяй у Коордынацыйнай радзе. І вот зараз мы будзем займацца гэтымі пытаннямі. Усе разам. Так, на жаль, трэба завяршаць нашу размову. Якую тэму не закрануў я? Я ж не ўсё, можа быть, ведаю, не ўсе нюансы ваши там. Слушайте, ну, я опять-таки, да, буду пользоваться случаем, як кажуць. Мы ладзім летнік у Польшы. Гэта ўжо другі год, калі мы ладзім такі летнік. І у нас еще до сёння не закрыты збор, тому што еще есть выдаткі, і гэта выдаткі на ежу і пражыванне дзетак менавіта. У гэты летнік паедуць дзеці добраахвотнікаў, дзеці былых палітвязняў і дзейных палітвязняў і рэпрэсаваных актывістаў. І наверное, тое, што я хочу сёння сказаць тут, што я вельмі удзячная беларусам. Таму што калі мы далі гэты заклік, што нам трэба дапамагаць, гэта не заўсёды пра грошы, гэта пра валантэрства, і гэта можна прыехаць нейкі івент зладзіць, вялікая колькасць беларусаў адгукнулася на гэта. Вялікая колькасць. І калі ў нас пазбавілі магчымасці ехаць на аўтобусе, то сабраліся валантэры-вадзіцелі, якія павязуць гэтых дзяцей на легкавых аўтамабілях, разумееце? Але калі сёння мяне чуюць тыя, хто можа паўдзельнічаць і хто можа там зрабіць данат, ці знае, хто можа зрабіць гэты данат, калі ласка, я буду вельмі ўдзячна ўсім.
Давайте больш падрабязна. Я ведаю, што 9 ўжо жніўня пачынае 11 з 11 по 25 жніўня гэта 2 тыдні. Я не буду казаць, дзе гэта, але гэта вельмі такая насычаная праграма. Яна такая і адукацыйная, гэта беларускамоўны летнік. Мы робім все праз беларускую культуру, мову, адраджэнне. Гэта прымаюць удзел таксама былыя добраахвотнікі, яны ладзяць таксама івенты, гэта вельмі класна, што яны прыходзяць нават у такія праекты. Гэта вельмі шмат супрацоўнікаў іншых ініцыятыў, якія прыйшлі таксама паедуць выхавальнікамі туды. І гэта пра нашу культуру і нашу свядомасць, таму што мы павінны яе захаваць. 5 год нашы дзеці перастаюць размаўляць беларускаю, мы самі чамусьці не пачынаем размаўляць. Мы кажу ввогуле, беларусы не так шмат размаўляць беларускаю, і мы будзем губляць сябе. Калі мы не будзем гэта рабіць, такія праекты, мы будзем губляць сябе. Мы дададзім спасылачку на збор. Выбачайце, што не дадалі яе загадзя, закруціўся, хоць я ведаю пра тое, што такі летнік будзе ладзіцца, але мы спасылачку на збор дададзім. Пакуль эфір не скончыўся, дзе, куды данаціць, дзе знайсці інфармацыю? Збор адбываецца на пляцоўкі сайта фонда «Краіна для жыцця». Там есть асабістая такая укладачка, туды можна прайсці і любую грашовую суму даць на гэты летнік. Таму, калі ласка, летнік для дзяцей добраахвотнікаў. Летнік ладзіцца з 11 по 25 жніўня у Польшчы. Думаю, што дзяцей трэба падтрымаць, асабліва з улікам таго, што там яны будуць не толькі адпачываць, але і будуць далучацца да беларушчыны. Так. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у эфіры была прадстаўніца па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета Вольга Зазулінская. Лёгкай вам справаздачнасці перад акуламі з каардынацыйнай рады. Дзякуй, дзякуй. Ну, а мы будзем сачыць за гэта, можа быць, падкідаваць ім правакацыйных пытанняў, каб у вас так пачувальнее. Я звыклася ўжо. Добра, дзякуй вялікім. Вольга Зазулінская, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся на «Краіну для жыцця» і на YouTube-канал Еўрарадыё. Ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце. І, калі ласка, калі ёсць такая магчымасць, падтрымайце фінансава арганізацыю летніка для дзяцей добраахвотнікаў. Спасылачка у нас будзе тут у каментатарскай. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Да сустрэчы. Жыве Беларусь.